Кожны чалавек хаця б раз адчуваў непрыемны боль галавы, які перашкаджае жыць і працаваць. Тыя, хто пераклаў віну на надвор'е ці звычайную руціну, пэўна, і жывуць з думкай, што гэта норма. А тыя, хто адправіўся да спецыяліста-неўролага, даведаліся, праблема можа крыцца вельмі глыбока. Як і ў адносінах да болю спіны, паясніцы ці шыі. Паход да ўрача ва ўсіх гэтых выпадках магчымасць даведацца пра сваю індывідуальную праблему і пазбегнуць ускладненняў у далейшым. У кампетэнцыі ўрача-неўролага Александра Барысевіча функцыянаванне цэнтральнай і перыферычнай нервовай сістэмы. Сваю справу доктар любіць. Прадстаўнік дынастыі ўрачоў іншага шляху не уяўляў. Отец у меня анестезиолог-ревматолог, мама педиатр, уже на пенсии. И как-то так получилось, что я по большому счету с детства знал, что буду доктором. Неврология для мужчины, я считаю, это очень подходящий такой момент. Есть куда развиваться, есть особенно сосудистая неврология, которой мы занимаемся. То есть масса этих дополнительных моментов в плане мануальной терапии, рефлексотерапии, медикаментозных блокад, в плане обучения каким-то, скажем, дополнительным методам обследования пациентов. Александр Барысевіч пачынаў урачэбную практыку ў Івацевічах, атрымаў вопыт і ў Брэскай абласной бальніцы. Амаль 10 апошніх гадоў працуе загадчыкам неўралагічнага аддзялення Брэскай гарадской бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі. Даводзіцца сутыкацца і з рэдкімі паталогіямі і са страшнымі дыягназамі. Боли в спине и головная боль – это основные проблемы. Я работаю в отделении сосудистого профиля, в инсультном отделении. То, естественно, основной патологией, которой мы занимаемся, это инфаркт мозга, кровоизлияние. Пачатку года ў Брэсце, ў Брэскім раёне, з дыягназам інсульт апынуліся пад наглядам спецыялістаў амаль 1500 жыхароў. Працяканне хваробы пагоршылася на фоне каронавіруснай інфекцыі, вырасла смяротнасць, часта людзей працаздольнага ўзросту. З падазрэннем на інсульт звярнуўся і Іван Матолька. Збор анамнезу паказаў адваротнае. Почувствовал шум вначале в ушах, потом началось ватное состояние головы, головокружение. Как головокружение повело. Ноги стали ватными, то есть не смог передвигаться. Вызвали скорую, тем приехали, поставили диагноз и доставили вот сюда, в больницу скорой помощи. МРТ, потом второй анализ, и все моментально, все везде санитарочки сопровождают, младший персонал, врачи, один пришел, второй. Потом уже я познакомился, что это Александр Викторович. Шырокія магчымасці дыягностыкі, якія ёсць сёння, не вырашаць праблему, калі своечасова не звярнуцца да ўрача. У кампетэнцыі неўролага мноства захворванняў і сімптомаў, неадрасных на першы погляд. І нават звычайнай праблеме са сном гэты спецыяліст знойдзе медыцынскае абгрунтаванне. Софія Бережная, Алексей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».